Історія жіночих ім'ян. Історія жіночих ім'ян. Історія жіночих ім'ян. Гісторыя жаночых імён. Мода на імёны пастаянна мяняецца. І так лёгка страціць сувязь з тым, што стаіць за родным гучаннем. Нашы імёны – гэта адлюстраванне культуры, гісторыі, надзей і мараў, якія укладалі ў іх нашы продкі. Імя фармуе асобу і можа нават вызначаць будучы лёс. У кожным зашыфраваны цэлы свет. Свет легенд і міфаў, рэлігійных вераванняў і гістарычных падзей. Мы пачынаем падарожжа ў часе, каб раскрыць таямніцы жаночых імён. Імя Браніслава мае старажытна-славянскае паходжанне і складаецца з двух частак. Першая значыць абараняць або змагацца, а другая – слава і пашана. Такім чынам, гэтае імя перакладаецца як абаронца славы, тая, што адстойвае гонар, або славутая абаронца. Імя Браніслава здабыла асаблівую папулярнасць сярод славянскіх народаў і сімвалізавала сілу духу, мужнасць і вернасць сваім ідэалам. Сёння яно сустракаецца рэдка, што робіць яго незвычайным і запамінальным. Яго выбіраюць бацькі, якія хочуць падкрэсліць славянскія карані, любяць багатую гісторыю нашага народа і цэняць унікальнасць. Браніслава – чалавек з моцным характарам і цвёрдымі жыццёвымі прынцыпамі. Яна рашучая, адказная і ўмее дасягаць пастаўленых мэтаў. Пры гэтым уладальніцы гэтага імя адрозніваюцца дабрынёй, справядлівасцю і гатоўнасцю абараняць тых, хто мае патрэбу ў дапамозе. Яны цэняць сумленнасць, вернасць і заўсёды трымаюць сваё слова. У коле сям'і дзяўчынак ласкава называюць Браня, Слава, Слаўка, Брася. Сёння імя Браніслава вельмі рэдкае, але менавіта таму прыцягвае бацькоў, якія хочуць падарыць дачцэ прыгожае славянскае імя з глыбокім сэнсам, якое падкрэслівае сілу характару і высакароднасць. У Гродні за апошнія 10 гадоў гэтае імя ні разу не было выкарыстана для рэгістрацыі. Історія жіночих ім'ян.